На вузенькай ускрайнай вулачцы у чырвоным маленькім доміку сабраліся сябры, паэты, настаўнікі, студэнты. Фамін чытаў свае вершы. Ён прачытаў прыгожы, узнёслы верш пра цудоўную дзяўчыну у жыце з васількамі, і чароўны каханы вобраз гэтай дзяўчыны быў сімбалем каханай Беларусі. Чулы сэрцам паэт кляшторны праслязіўся. Астатнія слухалі, затаіўшы дыханне. «Браты мае, — сказаў Фамін, — вось гэты верш, ён апошні. Я не напішу больш нічога. І астатні раз бачу я Менск, гэта апошняе развітанне маё з ім. Прадчуваю, вось заўтра ці паслязаўтра, ці мо праз якія 5-10 дзён схопіць мяне чорны воран. І бывай назаўсёды. І скончана ўсё. Я чакаю яго кожную ноч». Ён памаўчаў хвіліну, пасля горда ўзняў галаву, энергічна трасянуў сваёй густой русай чупрынай і цвёрда ды ўпэўнена прамовіў: «Але дарма. Усё дарма, браткі, хай знішчаць яны нас вось усіх, якія сядзяць тут. І яшчэ сотні, тысячы, ды не знішчыць ім беларускага народу. Не, ніколі». Адзін з прысутных настаўнікаў раптам нясмела загаварыў: «І што ты, Сяргей? Што ты нейкую дрэць на сябе напушчаеш? Ну навошта яны цябе будуць нішчыць? Хіба ты злачынец які палітычны ці што? Ці можа, ты запраўды ў чым вінаваты, замешаны? Ну, тады я не знаю. Я прынамсі ведаю, што я палітычна чысты, дык і ніякі чорны воран мяне не схопіць». Сяргей Фамін сумна усміхнуўся. «Эх ты, Валодзя, наіўны ты чалавек. Мая віна толькі ў тым, што я люблю сваю краіну. Вось і ўсё. Тым не менш... Ды што гаварыць з табой, несвядомым чалавекам?» У хуткім часе Фаміна не стала. Ён запраўды быў схоплены чорным воранам. Прачуванне не падманіла яго. І знік без следу. Больш ніхто нічога не чуў пра яго. Але дзіўная рэч, праз некаторы час не стала і таго настаўніка, Уладзіміра. Нягледзячы на ягоную упэўненасць у сваёй палітычнай чысціні, у адну з цёмных восеньскіх ночаў чорны воран прыехаў і па яго. Я бачыў вас даўно, і многа праляцела з тых пор лятункаў агнявых. Былі тады дзяўчынкаю нясмелай, прайшло. Мяне забылі вы. Вам не спазнаць мяне, ды мне не дзіва. Дарэмна зіркі ваш лаўлю, а помніце, калі ў сувеі сільваў сказалі ціха мне: «Люблю». Мы бачылись даўно, мяне вы не спазналі. Кранулись смехам вы касой, блішчэлі сёння ў вас за нізкамі каралі, апошняй развітальнаю слязой. За вакном задыхаецца ветер. Месяц мары ў пакой прынёс. Много радасці ёсць на свеце, много есть недарэчлівых слёз. Былі дні, я за працай вясёлай нешта светлае ўдалі свістаў, былі дні, я тугу і назолу пражай тонкай на сэрца матаў. І пахучы званец касагораў я хадзіў за палі працаваць, і маю залатую махорку я цягнуў, нібы спеў без канца. А цяпер вось, ці учора, ці сёння, сам сябе не магу я спазнаць. Светлай радасці ў сэрцы прадонне, у жыцці навальніцай вясна. Да канца развучыўся я хныкаць. Сам я ў вочы убіваў асцё, а цяпера уздымным крыкам я вітаю другое жыццё. За сцяною гармонікам ветер нечуваную моц прынёс. Многа радасці ёсць на свеце, і дзіцячых, і смешных слёз.